5-й дзень навенны да слугі Божай Ванды Банішэўскай. У імя Айца і Сына і Духа Святого. Амен. З жыцця слугі Божай. 2 жніўня 1933 года сястра Ванда склала вечныя манаскія абяцанні у супольнасці сясцёр ад анёлаў. Пасля выехала ў Працюны. У суботу перад Адвентам 1934 года крывавыя стыгматы зноў з'явіліся на целе Ванды. Асабліва выразна яны акрэсліліся 7 снежня таго ж года. 3 студзеня 1935 года пры ўдзяленні сакраменту хворых раны стыгматаў заўважыў спаведнік сястры Ванды, ксёндз Тадэвуш Макарэвіч, а пазней сястра Разалія Радзевіч, якая тады даглядала хворую. Так таямніца крывавых стыгматаў сястры Ванды была раскрытая. 26 красавіка 1935 года сястра Ванда мела містычнае бачанне, падчас якога кроплі з сэрца Езуса падалі на Польшчу. З успамінаў слугі Божай Ванды пра яе побыт у сталінскіх лагерах. Пасля 40 дзён мяне перавялі ў агульны пакой. Тут усе былі ў паласатым адзенні. Пасыпаліся пытанні. Адкуль вас прывезлі? Які ваш вырак? Якой нацыянальнасці? Жанчыны мяне папярэдзілі, што сярод нас ёсць таксама даносчыцы. Але доўга ў вялікім пакоі я не была. Мяне перавялі да іншаземак. Аўстрыячак, чэшак, славачак, немак, сербіянак, румынак і адной фінкі. Такім асяроддзі я магла толькі маліцца, бо іх не разумела. Уначы мяне выклікалі да начальніка. На гэты раз ён быў вельмі ветлівы. Абяцаў мне шмат непраўдападобных рэчаў, але хацеў, каб я за гэта пра ўсё паведамляла яму. Доўга не думаючы, я адказала «не». Ягоная дабраня адразу замянілася на злосць. Ён паклікаў дзяжурнага і загадаў адвесці мяне ў карцер. Доўга я там сядзела, бо захварэла на невядомую хваробу. Той начальнік, які быў адказны за выкананне турэмных правілаў, моцна здзекаваўся з мяне, біў галавою аб сцяну. Я сапраўды парушала турэмныя правілы, бо размаўляла з дапамогаю азбукі Морзе, выстукваючы па сценах, і карміла птаства, высыпаючы праз фортку хлебныя крошкі. Аднае начы той самы начальнік прыйшоў прасіць у мяне прабачэння за тое, што біў мяне галавою аб сцяну. Сказаў: «Ведаеце, я цяпер пераканаўся, што Бог ёсць, бо сумленне не дае мне спакою, і я вымушаны быў жагнацца. Мая маці веруючая, я цяпер таксама хачу быць веруючым, як і вы. Калі вас выпусцяць на свабоду, прыязджайце да мяне. Я буду апекавацца вамі, як роднай сястрой». А я яму адказала: «Вельмі хачу, каб і вы, і ўся вашая сям'я знайшлі веру».
У гэты момант яго хтосьці паклікаў з пакою. Я падумала, што з'явіліся нейкія важныя справы, але пазней санітарка мне шапнула, што яго выгналі з партыі і што ён больш ужо не будзе тут працаваць. Праз некалькі дзён ён прыйшоў да мяне развітацца і папрасіў маліцца за яго і ягоную сям'ю. Калі я мела вось такія знешнія радасці, то ў душы тады было маўчанне. Я нічога не магла зразумець, але малілася. Разважанне. З далёкага Верхнеўральска сястра Ванда пісала на пастаўшчыну сваёй сяброўцы Ганне Дубовік такія словы. Памерці мне тут не даюць. Спадзяюся, што ізноў будзе такі вынік на Вялікдзень, што я з'яўляюся цалкам здаровай. Калі пан дазволіць, няхай так станецца, а калі не, няхай будзе, як ён таго хоча. Пра Ванду да Ганны Дубовік пісаў таксама ксёндз Часлаў Барвіцкі. Сястра Ванда Банішэўская выбраная панам Езусам знарок дзеля таго, каб цярпець за грэшнікаў. Усё сваё жыццё яна цярпела. Мае яна стыгматы, гэта значыць такія раны на руках, нагах і ў абодвух баках, якія меў пан Езус падчас мукі, пры ўкрыжаванні. Яна зразумела, што лекары яе не вылечаць ад гэтай хваробы, бо не разумеюць яе. Яна мае лекарскую апеку, але не мае святой камуніі. Некалі яна прадказала, што і я, і яна, і іншыя будзем забраныя з дому. Будучы пры ёй, я бачыў шмат цудаў. На самой справе, пан Бог чыніў праз сястру Ванду цуды, але ў лагерах яна перацярпела мноства здзекаў менавіта праз яе выключныя раны. Наглядчыкі шалелі ад злосці, бо не маглі ніяк вытлумачыць, што гэта за раны. Яны, якія самі жылі без Бога, не маглі згадзіцца, што гэтая такая кволая з выгляду жанчына мужна перажывае штосьці такое, што не мог уцяміць іх на ўзбунтаваны розум. І ў выніку яна цярпела чарговыя здзекі і сцюдзёныя карцары. Малітва на заканчэнне праз заступніцтва слугі Божай Ванды Банішэўскай. Божа, які слугу сваю сястру Ванду Банішэўскую з кангрэгацыі сясцёр ад анёлаў паклікаў весці ўтоенае жыццё і даў ёй асаблівую ласку удзелу ў муцы твайго сына і прынясення ў ахвяру свайго цярпення у інтэнцыі святароў. Учыні, каб касцёл узнёс яе да хвалы алтара і атрымаў яе заступніцтва. Праз пасрэдніцтва слугі Божай Ванды удзялі мне ласку, аб якой пакорна прашу цябе падчас гэтай навенны, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. У імя Айца і Сына і Духа Святого. Амен. На дадатак фрагмент з кнігі Ірыны Жарнасек
лясная канвалія. Што адчувала Ванда, гэтая худзенькая жанчына кволага здароўя, калі атрымала ад Бога таямнічы дар стыгматаў? Злёгку прыадкрывае заслону гэтай таямніцы ksiądz Jan Прышмант у пасмяротным артыкуле пра Ванду Банішэўскую, які быў надрукаваны у польскім каталіцкім выданні «Наш дзённік» 6 сакавіка 2003 года. Сястра Ванда старанна, з вялікім высілкам і упартасцю намагалася утойваць знешнія знакі, раны, стыгматаў, падобна як і ўсялякія надзвычайныя здарэнні. Зрэшты, ёй цяжка было прыняць дар стыгматаў, бо лічыла сябе нявартай гэтай ласкі. Таму яна перажывала пастаянную ўнутраную барацьбу, выказваючы перад Езусам Хрыстом, просячы яго, каб не ўдзяляў ёй гэтага дару, прынамсі бачных знешне знакаў. Толькі пасля таго, як убачыла незадавальненне пана Езуса, на яго выразнае жаданне, яна ўсё ж такі згадзілася іх прыняць. Гэта ж раіў ёй і сталы спавяднік, а таксама і яе спавяднік надзвычайны, ksiądz біскуп Рамуальд Ялбжыкоўскі, які настойліва параіў ёй паслухмяна прыняць гэты дар і не прасіць яго забраць. Аднак сястра Ванда ўсё ж вырашыла сціпла захоўваць таямніцу дару стыгматаў ажно да хвіліны смерці. Стыгматы зазвычай з'яўляліся ў яе па абедзе ў чацвер і ў пятніцу. Найперш яны былі ў Вялікім посце, асабліва у часе Вялікага тыдня. Апроч 5 ранаў на целе сястры Ванды выступаў крывавы пот. Было 13 меншых ранаў, якія з'явіліся на галаве. Часам выступалі таксама крывавыя слёзы і шрамы ад бичавання па ўсім целе. Апрача пакутнага болю на месцы ранаў, сястра Ванда ў балючых экстазах перажывала таксама муку Езуса Хрыста. Перад арыштам гэтыя з'явы сталіся радзейшымі.